Адзінае, што важна падзяляць посттравматычнае стрэсавае расстройство ад посттравматычнага стрэса. Это два розных станы. І калі посттравматычны стрэс, ён характарызуецца тым, што яго трыманне в псіхіцы да месяца і ніякіх такіх вялікіх наступстваў для якасці жыцця чалавека ён не нясе, то вот ПТСР з гэтымі флешбэкамі, калі нервовая сістэма яна просто не можа выключыць, вот эта вот псіхіка яна не можа выключыць, чалавек імкнецца выключыць гэтыя думкі, і ён просто не можа. І гэтыя флешбэкі яны вяртаюцца, і да гэтага да ўсяго падключаецца вот эта рэакцыя цела, вот бадай, што это з'яўляецца адным з самых складаных станаў, калі казаць пра тое, што мы бачым в клінічных праявах, калі мы працуем з жанчынамі.